У Магілёве працягваецца рамонт моста. З 1 жніўня будаўнікі прыступяць да рамонтных работ на мосце па вуліцы Чалюскінцаў каля магілёўскага рынка. У сувязі з гэтым з 0 гадзін аўторка рух па правай палове моста ў напрамку да цэнтру горада па вуліцы Чалюскінцаў будзе перакрыты. У магілёўскім гарвыканкаме паведамляюць, з 1 жніўня 2017 года на час правядзення рамонтных работ рух транспарту праз гэты мост будзе ажыццяўляцца па адной палове з арганізацыяй праезда ў двух напрамках.